у нас вот якраз пытанне на гэтую тэму. Ну і ў першую чаргу да гостя нашага. Як вы лічыце, ці ёсць асаблівасці беларускіх пародый, беларускага гумару у агульным? Вось людзі паслухалі, мы паслухалі пароды беларускія, і вось якія асаблівасці, калі вы можаце назваць іх? Ну, калі я асабіста разумею, у мяне, калі эпіграмы пароды, для мяне это яны не павінны быць нейкімі здаслівымі, зняважлівымі, яны павінны быць добразычлівымі. Ну, конечно, нейкая павінна быць трошкі іронія, напэўна, внутрыйная пародыя, але беларуская пародія павінна быць добрая, шчырая, светлая, каб нейкая не пакрывала брудам нейкага, там, скажем, аўтара каго-нибудь, а наоборот, можа быць, нейкія, можа быць, грані яго творчасці нават асвятляла ў гэтай пародыі. Як і ўвесь, дарэчы, беларускі гумар. Так, сапраўды. Ён даволі такі далікатны, вось, сапраўдны гумар, але нейкіх, ну, чалавечых якасцей, так сказать, без высмейвання. І трэба сказаць, што ў нас, ну, увогуле вялікая такая школа, багатая школа пароды. Трэба згадаць таго ж Георгія Юрченку, это, можна сказаць, мэтра, у якога мы ўсе парадысты вучыліся, і, дзякуй Богу, ён яшчэ жыве, мы вучымся ў яго, вось, пароды і на паэтаў, і на празаікаў. Мы в асноўным на паэтаў, так сказаць, пароды пішам, а Георгій Юрченко, ён і в стылі празаікаў. Вельмі цікавыя пароды.